Мама Му уяўляе. Зіма стаяла халодная, але бясснежная і шэрая. Мама Му глядзела ў акно і чакала крумкача. І, як заўсёды, ён прызямліўся на падваконне. Прывітанне, крумкач! Добра, што ты прыляцеў, а то я ўжо засумавала. Карр! Ну, што здарылася? Табе што, здаецца, падабаецца ў кароўніку? Зімой каровы мусяць адпачываць. Ой, Му, я вельмі сумую па сонцы і зялёнай траве. Дні цяпер такія шэрыя і кароткія. Ха, а што кепскага ў шэрым, хацеў бы я ведаць. І ночы такія доўгія і чорныя. Хіба гэта не жахліва? Ушчыхніце мяне за пёркі, я ж сам шэра-чорны, і гэта вельмі прыгожа. Дык я ж зусім не пра цябе. А, ну ўсё адно. Крумкач, ну няўжо ты не марыш пра лета, калі цёпла і можна купацца? Карр, купацца, мокнуць. Я мару пра джунглі. Я не хачу увесь час бачыць кароў, якія пасвяцца ды жуюць жвачку. Я хачу глядзець на малпаў, якія вісяць на ліянах і кідаюцца бананамі. Хачу туды, дзе крумкачы вольна лятаюць без ваўняных шапак. Туды, дзе імчыць тыгрыны цягнік. Ту-ту-ту. А я мару пра зялёную траву ці сапраўдную зіму з белым снегам. Снегам! Навошта табе снег? Крумкач, а давай нешта зробім. А давай будзем уяўляць, што цяпер лета. Хадзем на двор. Хм, а што скажа гаспадар? Табе можна выходзіць з кароўніка сярод зімы? Ай, можна, не можна. Хадзем, і ўсё. Карр, ужо іду. Я кашляю. Я, відаць, прастыў. Хадзем, паглядзім, ці паклала жонка гаспадара штосьці ў кармушку для птушак. Што ты там корпаешся, карова? Давай хутчэй. А з даху звісаў лядзяш. Мама Му падышла і падкалупнула яго. Шчоўк! І лядзяш адламіўся. Му, я уяўляю, што гэта за марозіва. Лужыны былі зацягнуты тонкім лёдам, і мама Му трохі па іх паскакала. Хрусь, хрусь, хрусь. Крумкач, хадзі сюды, лёд нібы шкло. Я уяўляю, што я б'ю шыбы. Ой, у мяне зараз адымуцца крылы. Ты ж карова, мама Му. А каровам нельга біць шыбы. Я ж не ўзапраўду, Крумкач. Што ты робіш з ледзяшом? Ліжаш? Так, Му. Дык гэта ж небяспечна. Гэта ж проста вада, Крумкач. Гэта можа быць атручаная вада. Глупства. Хадзем лепш на возера, паглядзім, ці ёсць там лёд. Ой, ой, глядзі, глядзі, Крумкач, снег пайшоў. У паветры круціліся вялікія белыя сняжынкі. Мама Му высунула язык і пакаштавала снег. Карр, ты што, мама Му, снег ясі? Ты ахрыпнеш. Не, Крумкач, пакаштуй, вельмі смачна. Му. Ні за што. А калі я захварэю, мне трэба шалік. Я паляцеў да хаты, пакуль. І крумкач паляцеў у свой дамок у крумкачыным лесе.